Бог приходить, моц трухлее, всемогутный Бог спрадвеку. Огонь крепне, блеск темнее, стал безмежным человеком. Занядбаны знатны славой, смяротный пан над веками. Творцы слова телом стало и жило помеж людьми. Бог небесный край покинул, Бог свою покинул счастье, да людей пришел любимых зведать гора и напасти. Что терпел немало, виноватые мы сами, творцы слова телом стало и жило помеж людьми. Бедной стайни народженье, де замість колиски жолоб, а якое окружение, ще на пастухи живелы. Люди бедные витали своего Бога пред панами, творцы слова телом стало и жило помеж людьми. Руку подыми, дитятка, благослови ты край наш милый, наши справы и порадки умацуй своею силой. Подтримай народ тривалий, усе вёски з городами, творцы слова телом стало. Духовний скарб християнина. Бо Бог дає кожному з нас особисто самый великий дар. Постатя хлеба и вина мы приймаємо соправдное святое тело и наидорожейшую кров Христа. Усі ми діти Божії, ми покликані бути світлом для тих, хто ще шукає Бога або віддалився від Бога праз грех. Тому збираємося разом около алтаря Христа Збавці, щоб сповнити Божою волю. Гэта найсвятейшую ахвяру я справую інтенції померлого Станіслава Танкевич, 11-ту годовину по смерти, и померлых семьев Дудойць, Журавских, Русачок, Глауницких, Корчевских и Барткевич, выпрашаючи, как милосердный Бог принял бы до своего владарства в небе. А теперь на початку этой найсвятейшей ахвяры перепросим Пана Бога за наши грехи, как годно скласти. Споведаюся Богу всемогутному, брати и сестры, що я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, брати и сестры, и це зам'янє. Нехай змилиться над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі.
хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвищейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкаво просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Исаии. Пан сказал мне: «Ты слуга мой, Израиле, я у Тебе прославлюся. А теперь каже Пан, який створив мені уже от улоня маті слугой своим, ка вернув для Його Якуба и собрал для Його Израиль. И я прославився в очах Пана, а мой Бог стал моей силой. И Он сказал: того мало, каб ты был слугой моим, каб обновил потомство Якуба, каб вернув рештку Израиля. Я зроблю тебе святлом народов, каб збавление мое досягнуло аж до краю земли». Гэта Слово Божие. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, и Он схилился надо мною и почул мой крик, и поклал мои в усны новую песню, спев хвалы нашему Богу. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Ах, веры приношения Ты не пожадал, али Ты открыл мне в уши. Усе спаления веры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я восиду. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. У початку книги написано про мене, я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещаю Твою справедливость на великим сходе,
и не закрываю устнов своих, ты это ведаешь, Пане. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Початок першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Павел, волей Божией покликанный быть апостолом Иисуса Христа, и брат Состен костелу Божому у Коринті, тим, хто освячений у Христі Єсусі, покликаним святим разом з усіми, і хто у кожне місце закликає ім'я Пана нашого Єсуса Христа, їхнього і нашого. Ласкавим спокой от Бога, Отця нашого і Пана Єсуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Слово сталося тілом і поселилося між нами, а тим, хто прийняв його, дало владу стать Божими дітьми. Алілюя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Ян убачив Єсуса, який йшов до його і сказав: «Вось ягньо Божие, якое бере на себе грех світу. Гэта той, про якого я казав. Пасля мяне ідзе муж, який апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне. І я не ведаю яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраілю». І сведчыў Ян, кажучы: «Я бачу духа, які зыходзіў з неба, як голуб і спачываў на ім. Я не ведаю яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: над кім убачыш духа, які сыходзіць і застаецца на ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Мілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, калі мы сёння уважліва слухалі Євангелія, то у нас так безумоўна працягнула фраза, двойчы паўтораная святым Янам Хрысціцелем, які кліент сказаў, што я не ведаў яго раней. Бо, магчыма, гэта выклікала ў нас незразуменне, бо Ян мусіў ведаць Єсуса як сваяка з Назарету, як сына цесляра Юзафа, бо яны пазнаёміліся вельмі рана, калі мы адкрываем слово Євангелія, калі іх маці былі яшчэ цяжарныя, бо мы ведаем, што Марыя пашла дапамагаць сваёй крэўнай Альжбеце. І у моладасці яны, напэўна, даволі часта бачыліся. Яны даволі добра ведалі адзін аднаго і размаўлялі, але і, магчыма, нават былі сябрамі. І такім чынам Ян ведаў Єсуса, але ведаў яго так, як па-чалавечы. Але ён яшчэ не цалкам разумеў яго боскую таямніцу. І вось, калі Єсус прыходзіць да Ярдану прыняць хрост, то Ян убачыў боскасць. Ён зразумеў, што гэта Месія, які прыйшоў на гэты свет, каб адкупіць кожнага з нас. У нашым жыцці таксама, дарагія браты і сёстры, вельмі часта здараецца, што хтосьці, каго мы лічылі даволі добра знаёмым, раптам адкрывае зусім іншы аспект сваёй асобы, які нас здзіўляе, і мы прызнаёмся. Прызнаёмся, што я не ведаў гэтага чалавека, или яго яшчэ не пазнаў. І кажуць, што калі двое бяруць шлюб і пачынаюць разам жыць, гэта найлепшы такі вочны лекар, бо які дазваляе нашым вачам бачыць, як часта і вельмі часта можам пачуць, альбо жонка гаворыць пра мужа, альбо муж пра жонку: я не ведала яго раней, альбо я не ведаў яе.
Бо тады, калі людзі разам пачынаюць жыць разам у адным месцы, то па-другому зусім видзець адзін аднаго. І вельмі важна зразумець, што існуе два спосабы пазнання Езуса, дарагія браты і сёстры. З аднаго боку, мы пазнаем Бога праз сямейныя нашыя традыцыю. І калі мы паходзім з хрысціянскай сям'і, а тут кожны, хто тут прысутнічае, паходзіць з хрысціянскай сям'і, то гэту традыцыю перадаюць нам мамы і таты, бабулі, дзядулі. Але аднак у пэўны момант мы разумеем, што мы хрысціяне не толькі таму, што паходзім з той ці іншай сям'і. У пэўны час мы пачынаем адкрываць Бога ў сваім сэрцы, разумець, што Ён хоча нам сказаць. І галоўнай такой прычынай гэта наша становіцца жывая сувязь. Сувязь тым, хто ёсць і агнём Божым, як мы пачулі ў Евангеліі. Мы жадаем стаць Яго вучнямі і такімі сведкамі. Бо сённяшняя Евангелія выдатна ілюструе, каб сапраўды пазнаць Езус, трэба стаць Яго вучням. Трэба слухаць Божае Слова. І мы, як у хрысціяне, гэта той, як у хрысціяне мы слухаем Бога і стараемся прыняць Яго ў сваім сэрцы. І далей быць іменно сведкам той навіны, якую мы пачулі, сведкам пра свае паступкі, пра свае словы. І для Яна Хрысціцеля момант сустрэчы з Езусам на рацэ Іардан быў тым іменно момантам унутранага прасвятлення. Пад яго ўплывам Ян прызнаецца: вось ягнё Божае, якое бярэ на сябе грахі свету. Каб сапраўды пазнаць Яго, нам патрэбна такое унутранае святло, святло Духа Святога, якое дазваляе нам адкрыць прысутнасць ягняці Божага ў нашым жыцці. Ян Хрысціцель стаў сведкам, бо сведка гэта той, хто паказвае. Ян быў першым, хто пазнаў таго, хто прыйшоў і паказаў ім яго другім людзям. І бо ён гаворыць так, што калі ўбачыш зыходзячага духа, то гэта той, хто прыйшоў хрысціць Духам Святым. Дарагія браты і сёстры, мы павінны быць вучнямі Хрыста і паказваць іменно Езуса сённяшняму свету. Адкрываць яго прысутнасць, якія многія людзі ўжо, можа, і не ўспрымаюць, ужо якую свет, можа, не хоча ўбачыць, але праз нашыя добрыя словы, праз нашае жыццё, можа, не зразумеюць, што дрэнна робяць. Таксама ў нашай дыяцэзы трывае сінод дыяцэзіяльны, а сінод з'яўляецца справай усяго мясцовага касцёла, не толькі біскупу, духавенства, але таксама справай і ўсіх свецкіх вернікаў, чылі вас усіх. Бо калі звярнуцца да этымалогіі гэтага слова, то на грэцкай мове яно азначае: спусціцеся ўніз і ідзіце супольнай дарогай. А мы ўсе разам з вамі ідзем гэтай супольнай дарогай, дарогай нашай дасканаласці, дарогай нашай святасці. І мы ўсе разам творым адну сям'ю, дзяцей Божых, касцёл. І для гэтага у гэтым сінодзе разбіраюцца розныя справы, якія будуць датычыць нашага касцёла. Асабліва, як мы ведаем, у касцёле ёсць шмат груп, таксама і ў вашай парафіі, групы Легіёна Марыі і другія, Жывога Ружанца. І гэтыя групы таксама патрабуюць такой адкрытасці іменно тых людзей, на адкрытасці на натхненне Духа Святога і на Божыя знакі, каб лепш рэалізаваць пакліканне да святасці, пазбягаючы сваёй ананімнасцю ў целе Хрыста, якім ёсць касцёл. Таксама кожны з нас паходзіць з сям'і. Душпастырства сем'яў – адна з галоўных напрамкаў, якім касцёл стараецца паказаць для сям'і іменно тую дарогу святасці, вернасці. І для гэтага сужанцы пакліканы разам ствараць праект уласнага жыцця праз штодзённую малітву, пра штодзённую размову, пра штодзённую падтрымку адзін аднаго і праз удзел усе паказваць неабходнасць жыцця ў Божай ласцы, праз тую малітву адзін аднаго падносіць і быць тым сведкам, пра якога сёння гаворыць Ян Хрысціцель, сведкам на пачатку сваёй сям'і, а потым для ўсіх людзей. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, всемогущего.
перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народжанага нествораного, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы, каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Иисус Христос дае нам патрэбныя дары і ласкі, адоруе сваім святым спакоем, каб мы маглі несці Божае святло, радасць і супакой тым, хто гэта патрабуе. Таму аб'яднаемся з Христом у даверлівай малітве да Бога Айца Всемагутнага. Молімся за святы каталіцкі касцёл, каб сярод пераследаў цяжкасцяў, з якімі ён часта сутыкаецца, заўсёды адважна абвяшчаў добрую навіну пра Божую любоў і міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за ўсіх святароў місіянераў, каб моцы дароў Духа Святога ў іх апостальскім служэнні, каб яны з радасцю неслі добрую навіну тым, хто яшчэ не ведае яе або забыў пра яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ворагаў святога касцёла і тых, хто пераследуе за веру, таксама за ўсіх тэрарыстаў, каб яны раскаяліся і з дапамогай ласкі Божай вярнуліся да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія разарвалі сужанскі саюз, каб добры Бог прасвятліў іх розум, яны ўпарадкавалі сваё жыццё з людзьмі і з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх людзей канаючых, памерлых, родных, а таксама за памерлага Станіслава Танкевіч, памерлых сем'яў Дудоіць, Жураўскіх, Русачок, Лаўніцкіх, Харчэўскіх, Барткевіч і людзей, блізкіх нашаму сэрцу, каб уваскрослы Езус адарыў іх душы радасцю ў нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных вакол алтара міласэрнага збаўцы, каб, атрымаўшы прабачэнне, мы не вярталіся да ранейшых грахоў і заўсёды з чыстым сэрцам прымалі святую Эўхарыстыю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш добры Ойча, Твой Сын даў нам спазнаць любоў, якую Ты адчуваеш да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяняла наша жыццё і рабіла нас адкрытымі на патрэбы іншага чалавека. Просім Цябе аб гэтым праз Хрыста, Пана нашага. Голос ангельский пастухам сказал, Бог народился, людям радость дал. Чим худшей все вы бегайте и у Бетлеем спешайте, збавцу привітать. Чим худшей все вы бегайте и у Бетлеем спешайте, збавцу привітать. И мы чакаем нашего Христа, верим на заклик, прийде святора, и головы все схиляем, верим, что мы Бога маем в хлебе з алтара. И головы все схиляем, верим, что мы Бога маем в хлебе з алтара.
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать у гэтых святых таямницах, бо коли мы складаем в христичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення, праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем, носим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам Христовым целам і жывою святыню Духа Святога дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Тае, Пане, хлеб жыцця і келіх збавлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці за свяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і всімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы і хвалілі і праслаўлялі Цябе пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, как нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе,
святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем, виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи прися збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно сыходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар, покорно сыходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан, добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный, до нас Он иде, приносячи мир и сутеху
моцай сваёй, ратуй нас заўсёды з няволі грахоў. О свету збаўленне, ты моцай сваёй, ратуй нас заўсёды з няволі грахоў. Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и в своей добрыне з'єднай нас усіх, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Амен. Парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду 21 студзеня ўспамін святой Агнешкі, панны і мучаніцы. У суботу 24 студзеня ўспамін святога Францішка Сальскага, біскупа і доктара касцёла, заступніка журналістаў, а таксама сродкаў масавай інфармацыі. Наступная нядзеля, трэцяя звычайная нядзеля, нядзеля Божага Слова, заканчэнне тыдня малітваў аб адзінстве хрысціян. У наступную нядзелю, 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу о гадзіне 19 запрашаем бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні, аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны і да поўначы. У наступную нядзелю святая імша у гародніках, у капліцы, а 14 гадзіне. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Душпастарскія наведванні на гэтым тыдні будуць па наступных адрасах. У панядзелак ад 19 гадзіны вуліца Снядэцкага, 9. У аўторак ад 16 гадзіны Снядэцкага, дом 5. Ад 19 гадзіны вуліца Снядэцкага, дом 3. У сераду ад 16 гадзіны вуліца Барунская, дом 37 і 35. Ад 19 гадзіны вуліца Янкоўскага, 4 дом. У чацвер ад 16 гадзіны вуліца Янкоўскага, 8 дом, Снядэцкага, дом 1 і дом 7. Ад 18 гадзіны вуліца Янкоўскага, 2А. У пятніцу ад 16 гадзіны вуліца Эдуарда Акеда, вуліца Алея Кашавова і вуліца Залатарова. У суботу ад 11 гадзіны вуліца Гагарына, ад 12:30 прыкладна вуліца Тубіліса і ў 13:30 вуліца Радужная. Таксама можна зазнаёміцца з планам душпастарскіх адведзінаў пры выхадзе з касцёла на табліцы аб'яваў. Як аб'яўлялі ў мінулую нядзелю просьбу біскупа Владзіміра, пасля святой імшы будзе магчымасць скласці ахвяраванні на аднаўленне касцёла, які быў пашкоджаны ў Сапоцкіна з-за пажару. На мінулым тыдні адышлі да пана нашы парафіяне Юзаф Юркевіч, 91 год, Эдуард Янушкевіч, 63 гады, Леакадзія Барадыніч, Ірына Ціханюк, 59 гадоў, Наталя Трай, 48 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, пане. Пачуваючы ў супакоі вечным. Даверым новы распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай Чэнстахоўскай. Тваё абаронне даемся, Святая Богородица, в наших потребах не погорджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. А теперь примите Божие благословление. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите с упокоя Христа.
Дякуємо Пану Богу. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радостную вестку людям обвящает. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи,